Трагедыя, якая адбылася летась у сценах навучальнай установы. Даната Скакуна ў красавіку асудзілі да 8 гадоў папраўчай калоніі. Гісторыя з нападам вучня гімназіі нумар 74 з ножом на настаўніцу рускай мовы абляцела ўсю краіну. Аднак, як даводзяць ініцыятары новай грамадзянскай кампаніі ў абарону вучням, у справе засталося шмат цёмных плямаў. Падрабязнасці ў Ігора Кулея. Донат не виноваты. Такі хэштег абралі ініцыятары кампаніі падтрымкі Доната Скакуна, гімназіста, асуджанага ў рэзананснай справе аб замаху на забойства настаўніцы сталічнай гімназіі нумар 74. Беларусы, якія сумняваюцца ў справядлівасці выраку, змяшчаюць фота ў сацыяльных сетках. Сярод тых, каму неабыякавы лёс хлопца, вядомыя постаці, публіцыст Александр Тамкович и былыя палітвязні Миколай Аутухович и Андрей Бондаренко. Нестыковок очень много, и чем глубже погружаешься в это дело, в этот процесс, находишь все новые и новые нестыковки. Ну, во-первых, очень интересно, что следствие само изначально начало подтасовывать факты, потом уже в суде стали менять показания потерпевшие. Аутухович, які на ўласным досведзе спазнаў увесь ціск беларускай судовай машыны, займаецца гэтай справай у межах сваёй праваабарончай арганізацыі «Тайм-Акт». Установа дапамагае асуджаным і тым, хто адбывае пакаранне ў месцах пазбаўлення волі. У справе Доната Скакуна у «Тайм-Акце» стварылі спіс з 33 неадпаведнасцяў, якіх следства не патлумачыла падчас суда. Вось некаторыя з іх. Адбіткаў пальцаў хлопца ні ў кабінеце настаўніцы, ні на ножы, які фігуруе ў справе, не знойдзена. Ёсць толькі адбіткі невядомага мужчыны на дзвярах. Донат паспяхова прайшоў працэдуру на паліграфе. Дэтэктары хлусні з вынікам не мае дачынення і не вінаваты. Пацярпелая настаўніца ад працэдуры з дэтэктарам хлусні адмовілася. Бацька Доната, доктар. Ён адзін з першых аглядаў хлопца ў школе і не знайшоў ніякіх слядоў крыві на чыстым і сухім адзенні сына. Гэта пацвярджаецца і іншымі сведкамі, але амаль праз год у суде на кашулі была кроў. Много вопросов еще и ко второму участнику, к человеку, милиционеру, который приехал в школу, был первым, который помогал этой учительнице вставать, грузил ее на носилки, дотрагивался до нее. Он тоже был испачкан кровью. Он же впоследствии обыскивал через несколько минут Доната. Кровь могла также попасть на его костюм. Но в суде этот милиционер отказывается, что он обыскивал Доната. Адвакаты і бацькі Доната кажуць, што ёсць і цэлы шэраг іншых несупадзенняў, але ўсе асобы, якія мелі датычнасць да працэсу, далі падпіску аб неразгалошванні. Пра што кажуць адкрыта, дык гэта пра пацярпелую настаўніцу. Вядома, што ёй былі незадаволеныя бацькі амаль усіх дзяцей з класу Скакуна. Са скаргамі на педагога яны нават звярталіся да дырэктаркі гімназіі ды ў раённы аддзел адукацыі, але рэакцыі не дачакаліся. Потерпевшая постоянно меняет показания, поэтому доверия к ее показаниям тоже нет. А все следствие строилось только на ее показаниях. Поэтому мы надеемся, что разберутся в этом деле, что Верховный суд, и ребенок в это верит, что Верховный суд все-таки разберется. Нехта скажа, што справа заблытаная, але суд і следства разбяруцца. Аднак варта памятаць і статыстыку. У Беларусі на 400 асуджаных прыпадае адзін апраўданы. Шанец падсуднага выйсці з залы суда свабодным чалавекам 0,25%. Нават у суседніх Расіі ды ўкраіне гэтыя паказнікі вышэйшыя ў амаль 3 і 4 разы адпаведна. Ігор Кулей, Белсат.